Беларусь губляе дзясяткі мільярдаў долараў у выніку санкцый, уведзеных супраць рэжыму Лукашэнкі. Што робіць Александр Лукашенко, каб выправіць сітуацыю? Ці вядзе самастойную хітрую гульню з Амерыкай, ці ён дзейнічае выключна са згоды Владимира Путина? Пры гэтым мы сёння паразмаўляем у праграме «Пра свет» з вами Сергей Пелеса і Зміцер Міцкевич. Прывітанне, Зміцер. Вітаю. Зміцер, давай з тобой падыскутуем, бо я ведаю, што ты крыху іншае меркаванне маеш. Вот, на маю думку, Лукашенко вядзе сваю уласную гульню натуральна, у агульным русле, так як бы мовіць, кантактаў новых Трампа з Путіным, так? Аднак у Лукашэнкі іншыя мэты, свае ўласныя, іншыя, чым у Путіна, чым у Крэмля. Ён не працуе на Крэмль в гэтым сэнсе, як бы, так? І пра гэта сведчыць, між іншага, і візіт Ірану ў Беларусь. Ці ты са мной згодны, ці не? Конечно, тут ёсць проста некалькі вымярэнняў. Зразумела то, што мэты ў яго могуць быць свае. І ён рухаецца ў рэчышчы Крамля. Я цалкам тут з табой згодны. Проста мы зараз хутчэй гаворым аб тым, наколькі гэта рэчышча шырокае. І наколькі ў яго ёсць поле для манёвраў. І проста цяпер, калі ў сітуацыі в Беларусі знаходзяцца расійскія войскі, расейцы цалкам кантралююць сітуацыю ў нацыянальнай бяспецы ў Беларусі і цалкам кантралююць знешнюю палітыку. То у Лукашэнкі, в прынцыпе, не застаецца шмат нейкіх варыянтаў. І таму, мне здаецца, нават ягоныя паводзіны, тыя самыя размовы з Трампам, з'яўляюцца часткай укладанкі Крамля. Таму што, зноў жа, Маскве мы бачым то, што гэта паслядоўная палітыка апошняга часу Масквы прадстаўляць Лукашэнку ў якасці незалежнага актара. Яны пастаянна спрабуюць гэта падкрэсліць. І Лукашенка таксама на гэта грае. Ну, яму ж всё-такі ж трэба сябе прэзентаваць, спрабаваць нешта ў Масквы выйграць, спрабаваць штосьці выгрызці. Але расейцы таксама ідуць у гэтай канве дзеля таго, каб прадаць нейкія незначныя саступкі ў Беларусі за нейкія рэальныя дасягненні. Да? Што вось глядзіце, ну вот это ж рэальна незалежны актар. І таксама ім трэба прадаць Лукашэнку Захаду в якасці сапраўды незалежнага актара, каб Захад у чарговы раз паверыў, што Лукашенко можа мець сваю незалежную пазіцыю, што яна ад пазіцыі Крамля не залежыць, як было з тымі ж самымі менскімі пагадненнямі, што Лукашенко можа выступаць гарантам чагосьці і што яго слову можна верыць, што нібыта Захад павядзецца ў чарговы раз на гэтую гульню. Але гэта не значыць, што сам Лукашенко не хоча гэтым таксама скарыстацца і выкруціцца. Тут пытанне ў тым, ці дадуць ім такую магчымасць. Ён карыстаецца магчымасцямі, карыстаецца тым, што Трамп прыйшоў другі раз да ўлады, і гэты кантакты з амерыканцамі пачаліся адразу проста першыя ж дні, так, у лютым. Зміцер, у Менск прилетеў прэзідэнт Ірану Масуд Пезешкян. Ягоны візіт раней меўся адбыцца яшчэ у чэрвені, але тады Іран бомбілі, было абвастрэнне канфлікту Ізраіля з Іранам, і вось ён прилетеў цяпер на фоне таго, што Лукашенко прабуе нейкім чынам сваю сітуацыю палепшыць. Я прапаную паглядзець сюжэт пра гэта, так? І потым мы вернемся да нашай дыскусіі. Лукашенко на дыпламатычным шпагаце. Пасля нечаканага званка Трампа да яго прыехаў прэзідэнт Ірану, які даўно планаваў свой візіт. Ці то беларускія дыпламаты не паспелі перанесці візіт Масуда Пезешкяна, каб не апынуцца ў дрэнным святле перад ЗША, ці Лукашенко вядзе сваю уласную гульню, падвышаючы стаўкі і дэманструючы Трампу, што мае карты. Пра актывізацыю вонкавай палітыкі Лукашэнкі у нашым сюжэце. Господин президент, позвольте вас приветствовать еще раз в Беларуси. Мы готовы с вами сотрудничать по вопросам от обеспечения продовольствием вашей страны населения до военно-технического сотрудничества. Еще раз подчеркиваю, здесь нет никаких секретов, мы не дружим против кого-то, мы все делаем на благо наших народов. Іранского і беларускага народа. Па запрашэнні Лукашэнкі Беларусь наведаў пакуль не Дональд Трамп, а ягоны антаганіст, прэзідэнт Ірану Масуд Пезешкіян. Вельмі цікавая сітуацыя, вельмі незвычайна для беларускай знешняй палітыкі часоў Лукашэнкі, што ён адначасова і размаўляе з прэзідэнтам Злучаных Штатаў і з прэзідэнтам Ірана, якія самі па сабе з'яўляюцца такімі даўнімі ворагамі. Лукашенко не скупіўся на кампліменты для Масуда Пезешкіяна. Ва ўмовах ізаляцыі Ірану ад Беларусі патрэбна ўсё. Іран пад санкцыямі ўжо 40 гадоў, як сядзець у санкцыйным акопе, Масуд Пезешкіян ведае, як ніхто іншы. Как писал великий персидский философ и поэт Амар Хайям, кто ищет жемчуг,
тот должен нырнуть в глубину. Преодолевая препятствия, мы закаляем свою волю, развиваем и строим сильное и независимое государство. Однако, признаемся откровенно, мы лишь уверенно идем вперед, тогда как в нынешней ситуации нужно не идти, а бежать. І хіба бягуць. За апошнія 5 гадоў у 5 разоў павялічыўся тавараабарот, сцвярджае Лукашенко. Праверым. У 2020 годзе ўзаемны гандаль складаў усяго 24,7 мільёна долараў. Да 2024 года ён вырас до 113 мільёнаў долараў. У 2025 годзе рост не запаволіўся. Толькі за першае паўгоддзе тавараабарот дасягнуў 74,4 мільёна долараў, што значна больш, чым за той жа перыяд летась. Лукашенко хваліўся, што ў Іране карыстаюцца попытам беларуская дрэваапрацоўка, хімічная прамысловасць, калійнае ўгнаенне, інакш кажучы, прыбытковыя галіны, якія пад заходнімі санкцыямі. Беларусь считает экономическим терроризмом незаконные ограничительные меры, введенные против Минска и Тегерана коллективным Западом. Той же самый лідер так званага калектыўнага захаду грукаецца Лукашенку звери. Нечакана перад візітам Пуціна на Аляску Трамп пазваніў Лукашенку і папрасіў, між іншага, вызваліць 1300 палітвязняў. Ці гэта новая магчымасць для Лукашэнкі выйсці з изоляцыі? У Лукашэнкі, што ў яго у сябрах сам Владимир Путин, і гэта вельмі немало. Для Трампа менавіта гэта, я думаю, і стала такой нагодай для званка. Лукашенко з'яўляецца досыць цікавай фігурай для Дональда Трампа. Менавіта таму, што фактычна ніхто з міжнародных палітыкаў, з сусветных лідараў столькі не меў зносінаў з Пуціним, колькі Лукашенко за ўсе гады кіравання. І ў яго накоплены сапраўды вельмі багаты матэрыял, разумение того, хто такі Пуцін. Над такім прарывам ягоныя дыпламатычныя сілы працавалі не менш за год. Тое, што на лініі Мінск-Вашынгтон адбываецца надзвычай нешта сур'ёзнае, стала зразумела, калі генерал Келаган прыехаў у Мінск і сустрэўся з Лукашэнкам. Кто его не знает? Званок Трампа Лукашэнку стаў часткай гэтага працэсу. Зараз уважліва будуць назіраць і Іран, і Кітай, ці Лукашенка не перафарбуюцца ў празаходнія колеры. І ці не пачне, напрыклад, выступаць з праізраільскай пазіцыяй. І Лукашэнку трэба запэўніць партнёраў па акопу, што ён надзейны баец, якому можна давяраць, і правядзенне вучэнняў Захад-2025 і арэшнік. Лукашенко казаў, што мы падтрымліваем памкненні Ірана да мірнай атамнай праграмы. Лукашенко ў пэўным сэнсе таксама знаходзіцца ў пазіцыі чалавека, які кінуў выклік міжнародным нормам па пытаннях нераспаўсюджання ядзернай зброі. Менавіта тое, што тычыцца размяшчэння ядзернай зброі ў Беларусі, хоць яна і тактычная, і это не прапісана ў дамове аб размяшчэнні, нераспаўсюдзе ядзернай зброі. Тым не менш, для Лукашэнкі гэта чымсьці падобная сітуацыя, што ён кідае выклік з гэтым міжнародным нормам па абмежаванні. Відавочна, што ў дэмакратычных сіл ужо няма манаполіі на кантакты з ЗША. Але цікава будзе паглядзець на пазіцыю Еўрапейскага звязу, калі Лукашенко пачне па просьбе Трампа выпускаць палітвязняў, а ЗША здымаць санкцыі. Бо цяпер афіцыйны Мінск чакае ад Трампа рэальных крокаў, а не проста твітаў. Сміцер, ну ось я падлічу там з дапамогай штучнага інтэлекту, розныя аналітыкі, агулам лічбу, так, прыкладную, Беларусь за час вось абвастрэння гэтых санкцый ад 2020 года недаатрымала некалькі дзесяткаў мільярдаў долараў, так? З чым это звязана? Санкцыі развяза супраць калійных угнаенняў, прадуктаў нафтаперапрацоўкі. Это значыць, што праз дзяржавы еўразвязу нельга транзітам іх прадаваць. А Беларусь можа прадаваць толькі праз парты в Польшы, в Літве, в Латвіі тэарэтычна, так? Украінскія парты па зразумелых прычынах таксама закрытыя. Акрамя гэтага, самалёты заходнія над Беларусю не лётаюць, грузаперевозкі абмежаваныя. І тут пачынаецца дыалог, тэлефонны званок Трампа, тэлефонны званок амерыканскага прэзідэнта беларускаму кіраўніку, хай сабе нелегальнаму, упершыню ў гісторыі. Хаця прэзідэнт ЗША быў ужо ў Беларусі, гэта Клінтон, але тэлефоннага званка такога не было. Да? Вось як ты ацэньваеш вось гэтую сітуацыю, так? Ці ў Лукашэнкі ёсць шансы адкруціць гэтыя санкцыі назад
і пачаць зарабляць гэтыя мільярды долараў, улічваючы тое, што дыялог-то ідзе з Трампам, а санкцыі працуюць еўрапейскія. Ну, па-першае, еўрапейцы ўжо сказалі, што ніякіх санкцый яны здымаць не будуць, і санкцыі так увогуле ўводзіліся это не за палітычных вязняў. Санкцыі ўводзіліся за акты паветранага пірацтва, то бок Самыя тэрарызму. тэрмаядзерныя, Так. вось гэтыя супрацькалійкі, напрыклад. Так, санкцыі ўводзяцца супраць людзей, якія прымаюць актыўны ўдзел в вайне супраць Украіны, да, якія падтрымліваюць прадпрыемстваў, якія падтрымліваюць ваенна-прамысловы комплекс Расіі. За гэта шэраг санкцый уведзены. І тут пытанне ў тым, што я не думаю, што мы зараз зможам нейкім чынам прычыны гэтых санкцый выключыць. І ўвогуле гаворка аб тым, што ну вот зараз там Трамп паразмаўляў з Лукашэнкам і там з'явіцца нейкае вакно магчымасцяў, для мяне пакуль з'яўляюцца вельмі дзіўнымі, таму што ступень залежнасці ад Расіі застаецца надзвычай вялікай. І як бы для мяне выглядае, што насамрэч гэта таксама частка глобальнай гульні. Ну, калі б Лукашенко сам без Пуціна вёл нейкія сепаратныя перамовы з Трампам, без узгаднення гэтага ў Крамле, то я думаю, што ён бы мог і гарбаткі выпіць. То бок расейцы бы такога проста не дапусцілі. Мы ведаем, як яны ставяцца да... Ну, бо гэта было б таксама для іх публічнае прыніжэнне. Як это? То бок тая краіна, якую мы цалкам кантралюем, якую мы заявляем як сваю вотчыну, тут раптоўна збіраецца да кагосьці перамітнуцца, гэтага проста Не, ну перамітнуцца не, але ў гэтым, як бы, вось у гэтым соусе, так, в гэтым, як бы, в гэтым русле, в гэтым дыялогу расійска-амерыканскім, пакуль ён ідзе, Лукашенко пробуе вот падсмажыць свае так як бы котлеты, да, зваріць сваю вось нейкую такую, так, пахлёбку, як бы. Абсалютна, толькі пахлёбка заключаецца ў тым, каб заставацца патрэбным Пуціну. Так, таксама, каб удзельнічаць в гэтай гульні. Не для таго, каб там раптам лібералізацыю зрабіць ці яшчэ штосьці. Тут пытанне шкурнага інтарэса і атрымання канкрэтных барышэй вось просто... Ну вось давай себе уявім барышы, так, вось глядзі. Трамп напісаў у інтэрнэце, што чакае, спадзяецца на вызваленне 1300 беларускіх палітычных вязняў. То есть ён напісаў гэта так, як бы гэта ўжо было дамоўлена. Так. То есть гэта можа адбыцца альбо пачацца у проста в бліжэйшым часе, альбо праз некалькі тыдняў. Это пачнецца дакладна, калі штосьці надзвычайна гэтаму не перашкодзіць, да? Лукашенко пачынае вызваляць. Вызваляе Алеся Беляцкага. Алесь Беляцкі прыязджае ў Вашынгтон, сустракаецца з Трампам. Нобелеўскі лаўрэат беларускі, так? Яны фотаграфуюцца. Трамп мае тое, што хацеў. Піар. Што за гэта можа атрымаць Лукашенко? Адмену амерыканскіх санкцый? Што яшчэ? А я думаю, то, што Лукашенко за гэта нічога не атрымае. Таму што я думаю, што аб гэтых усіх рэчах таксама дамаўляюцца ў Крамлі. Зноў жа, ну, для Пуціна, што для Пуціна значыць беларускія палітычныя вязні? Да для яго гэта нічога. Але... Пуцін не гандлюе палітычнымі вязнями. Вось, У яго няма такога тавару, як бы ягоным арсенале. Так, у Лукашэнкі это галоўны актыў. І таму можна гэта самае сказаць, можна гэта абмяняць на нейкія прэферэнцыі з боку Расіі. То бок, ну, Пуцін дае загад Лукашэнку, ён выстаўляе, што, ну, от глядзіце, Беларусь жа ўсё ж такі, ён прытым працягвае ісці ў сваёй канве, што Беларусь гэта незалежны актар, якая сама размаўляе з амерыканцамі, вось яны добравольна, па добрай волі, пасля размовы з прэзідэнтам Трампам нават вызваляюць палітычных вязняў, і мы гэта толькі цалкам вітаем, таму што Беларусь суверэнная незалежная краіна і т.д. і т.п. Пры гэтым працягваюць рэалізоўваць далей сваю палітыку. Таму што для Пуціна гэта будзе выглядаць як таксама нейкі плюс, і ён таксама атрымае нейкія плюшкі ад Злучаных Штатаў за гэта. Ну, Лукашенко нічога не атрымае. Я з тобой не пагаджуся. Я бачу гэта трошкі інакш. Я сабе уяўляю гэта такім чынам. Вось, давай узгадаем гэту карцінку, дзе ў Белым доме сядзяць перед Трампам лідары самых уплывовых дзяржаваў Еўразвязу, ну, плюс кіраўнік НАТО, кіраўніца Еўрасаюза і прэзідэнт Фінляндыі, які там, таму што ён, ну, пасябраваў з Трампам. І вось уяўляем сітуацыю. Лукашенко вызваляе палітвязняў, так? ЗША ідзе на нейкія дробныя саступкі. І што, Еўразвяз, ці дзяржавы Еўразвязу, якія так вось прыслухоўваюцца да Трампа, да ягоных рухаў, яны што, праігнаруюць гэта? Яны не пойдуць в гэтым жа кірунку. Часова не прыпыняць санкцыі, напрыклад, не адкрыюць порт в Клайпедзе літоўцы. А што, калі амерыканцы іх папросяць пра гэта? Я сабе магу такі сцэнарый уявіць.
Калі амерыканцы папросяць, то тады пра гэта можна будзе размаўляць, але я пакуль не бачу для амерыканцаў у гэтым, так бы мовіць, гешэфта. Оттягнуть Лукашенко от России. Дать ему трошки больше поля для маневру. Вось тут трэба, мне здаецца, разумець, што там, магчыма, ёсць ужо, ну, в Европе ў усялякім выпадку, ёсць разуменне, што Лукашенко адцягнуцца ад Расіі папросту немагчыма такім чынам. Што тут патрэбна разбірацца ў першую чаргу з Крамлём. І гаворку трэба весці такім чынам. І менавіта праз гэта і будуць ціснуць, калі будуць ціснуць. Бо на дадзены момант гэтага ціску мы, на жаль, не бачым. А вось калі звярнуцца якраз такі да знакаў дыпламатычных, напрыклад, тая ж самая сустрэча Лукашэнкі з Іранам. Ён там размаўляў з амерыканцамі, таксама заяўляў пра сваю гатоўнасць супрацоўнічаць, але ў яго рыторыка адыходзіць таксама вельмі часта. Дмітрий, мне здаецца, гэта ягоная традыцыйная тактыка. Ён з аднаго боку нагнетае, кажа, што Балтыя, Польша там узброиваются, погроза войны, и он одночасово пужае ядровая зброя, орешник там и так далее, и так далее. Але з другого боку, далее інтерв'ю американским медіа, размаўляе з Трампом, выпускае палітвязня. Вось, калі мы говорим про сустрэчу с... У нас уже мало часу застаецца, так? Пасля перамоваў з прэзідэнтам Ірану, на наступны дзень сёння Лукашенко правёў нараду пра ракетабудаўніцтва. Я ведаю, што ты падрыхтаваў цытату з гэтай нарады. Так, там вельмі важная цытата спадара Вальфовіча, якая ўжо была пасля гэтай нарады, тому што спачатку Лукашенко заявіў аб тым, што гэта вельмі важны для нас кірунак, тому што адразу пасля сустрэчы з іранцамі і заявах аб стратэгічным партнёрстве з іранцамі, таксама на наступны дзень сустрэча па ракетабудаўніцтва. Мы ведаем, што ўжо шмат гадоў Лукашенко спрабаваў ад іранцаў ракетныя тэхналогіі атрымаць. І тут адразу пасля гэтай нарады спадар Вальфович заявляе наступнае. Давайте послухаем. Сегодня это современнейший комплекс. Дальность ракеты была 200 километров, сегодня это ракеты 300 километров. Это высокоточное оружие. Конечно же, любое оружие требует корректировки, внесения изменений. Вопросы уже ставятся оснащение этих ракет ядерными боеголовками и как интегрировать технологии орешника, может быть, в какие-то ракеты совместные. Зміцер, гучыць як нейкае трызненне. Так? Як это зразумець? Інтэграваць расійскі арешнік з ядравымі боегаловкамі, з ракетамі «Паланэс», якія стварылі беларусы разам з кітайцамі. І ввогуле, навошта пра гэта так адкрыта казаць? Зрабіце вы цішком. Гэта выглядае не як рэальны план, а як нейкае зноў нагнетанне, запужванне пракрэмлёўскага Вальфовіча. І таксама жаданне, тое, пра што мы толькі што размаўлялі, паказаць сябе перад Пуціным, бо яму трэба даказваць сваю важнасць менавіта Пуціну. Бо Лукашенко выдатна разумее, што ён першую чаргу ад яго залежыць. І таму ўсе гэтыя размовы пра ракетныя тэхналогіі ідуць в такой канве, што мы, канешне, там вельмі з Расіяй супрацоўнічаем. Таму што не то, што там Беларусь хоча, там, альбо Лукашенко хоча заіграць нейкую асобную гульню там ад Расіі в плане военным. Не, тут гісторыя аб тым, што ні расейцы, ні кітайцы не давалі яму гэтых ракетных тэхналогій сур'ёзных, акрамя выпадка з паланэзамі, толькі па той прычыне, каб ён пасля, не атрымаўшы гэтыя тэхналогіі, не ствараў ім канкурэнцыі на рынках трэціх краін. Асабліва гэта на прыкладзе Азербайджана, які аплаціў распрацоўку гэтых беларускіх паланэзаў і стаў першым жа пакупніком, і пасля, як бы в Расіі таксама... Не наўпрост, там нейкія былі фінансавыя ўліванні. Так, там менавіта, але як бы... Але распрацоўвалася гэта менавіта для Азербайджана ў першую чаргу, па іх замове. І таму атрымліваецца так, што Лукашэнку трэба паказаць, што не, мы ж ні ў якім разе не супраць вас. А вось гэты пасаж пра ядравую ўзбраенне для паланэза, які, в прынцыпе, з ваеннага пункту гледжання не мае ніякага практычнага сэнсу. Вось гэта выключная такая пагроза ў бок захаду, чарговая, маўляў, глядзіце, у нас ёсць з чым адказаць. У нас застаецца каля хвіліны адной. Мне здаецца, як бы так позже парадаксальна, але то, што яны заявілі пра то, што хочуць ядравыя боегалоўкі расійскія на беларуска-кітайскія паланэз размесціць, это значыць, што няма іскандэраў з ядравымі боегалоўкамі в Беларусі, і все гэта быў фейк, это был блеф. Гэта все выглядае вельмі цікава на фоне таго, што Лукашенко з аднаго боку працягвае дыялог з Трампам, збіраецца бліжэйшыя 2 тыдні наведаць Кітай, и там отзначить перемогу у антифашистской войне. То есть он и с Трампом, и с Путиным, и с Пезешкяном, и с Си Цзиньпином показывает, что он гулец сусветнага масштабу.
І мне падаецца, што гэты аргумент на карысць таго, што все-таки ён прабуе вот в гэтай мутнай вадзе весці сваю хітрую гульню, хаця поле манёвра ў яго все меншае, зноў жа па ягонай жа уласнай і віне. Прабуе дакладна, і толькі і застаецца глядзець, што з гэтага атрымаецца і што яму дазволяць зрабіць. Так, дзякуй, Зміцер. Са мной быў у студыі Зміцер Міцкевіч, мой калега, а мы будзем сачыць за развіццём гэтых падзей, яны вельмі цікавыя, імкліва развіваюцца. Это была праграма «Просвет на Белсаце», з вами быў Сергей Пеляса. І бывайце, дарагія сябры, трымайцеся.